Сёння мы звернемся сапраўды да залатога фонду не толькі беларускага радыё, а і ўвогуле беларускай драматургіі. Мы будзем слухаць адзін са спектакляў, пастаўленых паводле найвядомай п'есы народнага паэта Беларусі Янкі Купалы «Паўлінка». У гэтай першай камедыі Купалы шчаслівы лёс. Адразу ж пасля напісання яна была пастаўлена на сцэне, спачатку ў Вільні, затым у Петербургу, а летам таго ж 1913 года і на радзіме паэта ў Радашковічах. На спектаклях, дарэчы, прысутнічаў сам аўтар. А ўвогуле гэты сцэнічны твор класіка беларускай літаратуры вытрымаў дзесяткі пастановак у розных тэатрах краіны і за яе межамі. Трэба сказаць, што Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы пасля прэм'еры спектакля ў 1944 годзе свой кожны новы тэатральны сезон па традыцыі адкрывае менавіта «Паўлінкай». Згадаем гісторыю напісання п'есы. «Паўлінка» была завершана 3 чэрвеня 1912 года і пазначана аўтарам як сцэны са шляхецкага жыцця. А нарадзіліся яны ў фальварку Акопы, куды малады Купала прыязджаў на лета да сваёй маці. У лісце да Браніслава Эпімах-Шыпілы 5 чэрвеня Купала паведамляў, цытую: «Напісаў у двух актах камедыю, которую чытаў пану Лявіцкаму, Ядвігінуша, і ён казаў, што напісана дарэчы. Камедыя называецца «Паўлінка», напісана прозай з шляхоцкага жыцця. Калі мне удасца перапісаць на машынцы ў колькі экземплярах, то дарагому пану прафесару прышлю адзін экземпляр для прагляду». Канец цытаты. Насамрэч п'еса атрымалася вельмі праўдзівай, а вобразы нібы выхапленыя з самога навакольнага жыцця. Дарэчы, усе дзейныя асобы камедыі мелі сваіх прататыпаў. У тэатры беларускага радыё гучыць зараз першая частка радыёпастаноўкі «Паўлінка» па аднайменнай п'есе народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Год запісу 1952, рэстаўрацыя 1998. У галоўнай ролі Паўлінкі народная артыстка Беларусі Раіса Кашэльнікава. Обширная светлица у хаце Крыніцкіх. У левым куце великая, чисто побеленная печка. Ля вокон, что выходит у сад, стол, лавы, табуреты, вялікі куфар. Насупраць ложак засланы коўдрай. На ўсім убранні святліцы адбітак гаспадарлівасці і акуратнасці. Осенний вечер перед покровами. Ля вакна сидит Паўлінка, стройная, прыгожая дзяўчына. Яна старанна шые крамны кафтанік і спявае. Усё роўна, хто яго знічыў, перапужаў. Ой, як маркотненька. Ну, проста хоць збірай манаткі да ідзі ўпрочкі з хаткі. Ой, можа, гэта песня вінавата. Дали панточки. Ніяк не магу сама з сабою. Да да ладу прывесці. А ну, на шчасце, пачну другую песню. А якую б гэта? Ага, о, гэту, во, о. А бару, бару, ягодки беру, сама не знаю как. А ці братику, а ці сватику, ці милому другу. Чаму ж не прыйшоў, ды не прыехаў, як я табе казала? Усё роўна нешта нецікава на сэрцы. Чаго гэта яму, бедненькаму, не стае? Здаецца ж, і піць, і есці хапае. І чаго, чаго, чаго яму не хапае? Ой, хаця б той прыйшоў, каго так хочацца сягоння пабачыць. О, цямнее, цямнее, ночка набліжаецца, а яго як няма, так і няма. А казаў жа, што прыйдзе напэўна. І што гэта мой тата да яго мае? От з таго часу, як даведаўся, што ён на мяне мілым вокам пазірае, так усё роўна, як чорная кошка між імі перабегла. Ну, але тата сваё, а я сваё. Ось яшчэ паглядзім, чый верх будзе. Татаў ці мой. Казаў жа, от, што прыйдзе, каб там, кажа, і ліха гарэла. Кажа: «Паўлінка, нам трэба такую-сякую зрабіць пастанову. Мы, кажа, з табой не дзеці, маем свой розум і можам сабой пакіравацца. Толькі ты, кажа, Паўлінка, павінна да гэтага, канешне, прыстаць. Бо іначай, кажа, загінем, як рудыя мышы». Ой, ой, нехта ідзе. Ён, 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 напэўна, ён. Ён. Ку-ку, ку-ку. Уваходзіць Якім Сарока, малады вясковы настаўнік з кнігай у руках. Добры вечар, яснай пекнай панне Паўлінца. Добры вечар, яснаму пекнаму пану Якімку. Што, золатца маё ненагляднае, прачакалася трохі мяне ненавісніка, а? А ці нікога няма? Памалу, памалу. Усе дома, усе дома. Ось толькі у Якіма не ўсе дома. На пазваленне ёсць так позна прыходзіць, га? Ёсць, ёсць, моя ты сакатушка, щебетушка. Вось табе тое, што я абяцаў. Ой, добра. Што гэта? Горький. Буревестник. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. На, лепш ты прочитай. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Буревестник с криком реет, черной молнии подобный, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Ветер воет, гром грохочет, буря, скоро грянет буря. Буря. Пусть сильнее грянет буря. Буря. Скоро грянет буря. Ой, добра, дзякую. Ну, кажы, толькі хутчэй, галубка моя бескрылая, тата твой дома ці не? Бо ж сама ведаеш, якая у нас з ім страшэнная любасць. Ох, чаму ж не ведаю, як паміж катом і сабакам якраз. Але смела будь як у Бога пад прыпечкам. Паехалі абое на торг і позна вернуцца. Маеце яго да года брадання, ну і там маніцца сякія такія пакупкі зрабіць. Заўтра, бачыш, Мае быць трохі гасцей з кірмашу. У, так, значыцца, тым шталтам вечарынка будзе. Вечарынка быць-то будзе. А ты вось не ўсе на ёй будуць. Эх, Паўлінка, возьму на злость ды прыйду. Што ж яны са мной зробяць? Нічога не зробяць. Але ж і ты нічога не зробіш, а толькі перарочыш. Ці ясне пекна панна Паўлінка дазволіць мне Што? закурыць пры ёй. Скуль это такая делікатнасць? Бач, рукам калі дзяўчыны, дык дае волю без пытання. А ўжо, бач, папяросу закурыць, пазваленне просіць. А я не дазваляю, вось і ўсё тут. А я закуру. А я не дам. А я закуру. А я закуру. Паўлінка, ну, Паўлінка, ну, годзе, годзе, Паўлінка. Ну, болей нічому без твайго пазвалення даваць волі не буду. О, калі так, то згода. Паўлінка. А чаго это? Пан Якім забыўся, як я завуся, ці што? Да не, я хацеў бы, золатца, сур'ёзна з табой пагаварыць. І ведаю я гэтай сур'ёзнасці. Спачатку будзе я люблю, а пасля ці вельмі моцна, а пасля ці ўсё чысценька гатова зрабіць, што Якімка захоча. А там і паехала, як на непадмазаных калёсах. Ці ж не праўда, га? Праўда то праўда, але ўсяму мусіць быць канец. Ой, слухаю, вашэці. А можа, новую песеньку нам спіць, ага? Адно з умоваю. Альбо весёлую, каб Лявонюху захацелася пайсці, альбо ўжо такую сумную, сумненькую, каб, выслухаўшы яе, раз, два і бух, ты ўверх галавою, ось тако. Гэта будзе ад цябе, маё ты, сонейка, залежыць. Як захочаш, такая і песенька выйдзе. Або вясёлая, радасная, як бы самое неба ясное. Або сумная, гаротная, як асеннія хмары над гэтай зямелькай чорнай. Плыве рэчачка далінкай, рыбак шмат у ей. Пакахай мяне, дзяўчынка, як рыбкі ручэй. Без вадзіцы б аніколі рыбкі не жылі. Без кахання шчасця долі няма на зямлі. Разам будзем жыць у хатцы, разам песні пець, будзе раем свет здавацца, усё праўдай яснець. Жыццё будзе слацца кветкай, сонцам заблішчыць. Гэй, у долі добрай гэткай слёз не будзем ліць. Пакахай жа мяне, дзяўчынка, усяёй душой. Не дай жалю марнавацца. Сэрца супакой. Ай, дакуль жа ўсё гэта будзе цягнуцца? Дакуль як сухавей сушыць і мучыць нас будзе? Толькі не нас трэба казаць, а мяне, бо мне дужа добра і весела і лёгонька. І так лёгонька на сэрцы, што... Паўлінка, Паўлінка, супакойся, Паўлінка. Ну, ўжо маўчу, маўчу, як нямая рыба. Ну, калі, калі ўжо надыдзе тая часінка, што нас злучыць навекі, і мы ўжо ніколі не расстанемся. Калі, калі? На святое ніколі. Вельмі ж ужо мой татка заеўся на цябе. Он з таго часу, як даведаўся, што мы з табой злюбіліся. А без таты гэты ж інтэрас наладзіць будзе вельмі трудна. Трудна то яно трудна. Але няма таго злога, каб не выйшла на добрае. Ну, хоць бы, прымерам, мы з табой так зрабілі. Выбраўшы падхадзячую часіну, калі стары будзе не ў злосці, узяліся з табой за рукі, падышлі да яго і сказалі: На-на-на. «Я люблю Паўлінку, Ага. а я люблю Якімку. Так што і жыцця нам адзін без аднаго німашак. Машака. Ну дык супакойце нашы сэрцайкі, дайце нам пазваленне узяць ды пажаніцеся. Ага. І не туды ты, мой дурненькі Якімка, заехаў. Уедзеш жа гэтак у нераз, што ні ўзад, ды ні ўперад. Каб это яшчэ з мамкай да кіно сяк так. А са старым, ну, чыстая беда. Настоящий гор. На парог, кажа, каб не важыўся паказацца, а то, кажа, мазгаўню гаду пашчапаю. Ось і рабі з ім што хочаш. Ды каб мог бы, дык бы На першай бы асіне цябе павесіў. Так, то яно так. Але я нейк усё яшчэ надзеі не трачу. А ну ж адпусціцца. Ну, быў жа такі час, што мяне любіў, ды нават у бедзе то тады, то сяды дапамагаў. Быў час, але вадой сплыў. Дапамагаў, пакуль не ўбачыў, што трэба дачкой дапамагчы. А як да гэтага стала падыходзіць, вось і ім адазвалася шляхоцкая фанаберія. Другую песню цяпер пее. Нож точыць, востры нож точыць. Родны мой татка на таго, каго сам калісь любіў, і каго я полюбіла, і навекі вечны любіць буду. Паўлінка горача абдымае Якіма, нібы боючыся, што яе ад яго аднімуць. Якім супакойвае яе. Паўлінка. У-у-у. А чого, Якімка? І зноў забыўся, як я завуся, ці што? Слухай, ці ты надумалася зрабіць тое, аб што я цябе надовечы прасіў? Ну, іншага выхаду для нас нямашака. Бацькі спачатку пазлуюць, пазлуюць, трохі і адпусцяцца. Ой, мі- Ведама бацькоўскае сэрца. Я ўжо, прызнацца табе, гаварыў з папом. Ён заўтра прыязджае ў Міхалішкі імшу адпраўляць і заначуе ў ваколіцы. Ну, а мы да яго раз, два і гатова. Думаць-то я думала, але неяк страшна. Слухай, а што каб это яшчэ, ну, трошачкі пачакаць, а то так раптам. Гэтак і ўсю сваю маладосць пачаканкамі перачакаем. Ну, а што калі зловяць? Это ж я не выжыву з сораму. Ты не бойся, не бойся, золотка, не зловяць. Завтра у вас вечарынка. Ага. Пасля вечарынкі ўсе будуць спаць моцна. Так што хоць з гарматаў страляй, нічога не пачуюць. Ага. Я ўсё акуратненька прыгатую. Ну, ты толькі звяж у клумачак, што патрэбнейшае. А там, праз момант, ты моя, навекі вечныя. Ой, не-не-не-не. Да не я твоя, а ты мой навеки вечный. Ну, нехай будет, як сора казала. О. Згода? Ага. Паўліначка, ну, згода? Чего? Паўліначка, ну, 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 Паўліначка, ну, згода, Паўліначка. згода, згода. До завтрашнего дня там побачим. І давно уже трэба было так сказать, моя ты кветочка майская. Ну, завтра вечером, як толькі ўсе паўкладаюцца, я ўжо ў садзе под вакном буду цябе чакаць. Ты ваконца адчыніш, лахі пад пахіві, скакель з хаты ў сад, як пятух, Ну, это ж ты, петух. А я як... як курыца. Не, что ты? Я як зязюлька. Як зязюлька праз вакно фрррр, а пятух цап, а поп крапілам пырсь, а там... А там прийшов на весілля наш садок, понесавши крижом рушничок. Ой, казали, сват наш верный хорош, а свата довгі вузла у нас. Паўліначка, Паўліначка, ох, каб гэтак усё жыццё і кожную мінутку. Ого, разласаваўся. А з кому нагоніш, пакуль ахвоту спалоніш? Паўліначка, ну, Паўліначка. Якімка, чуеш? Недзе нешта туркоча. Ці не едуць гэта толькі нашыя з торгу, а? Такі ж нехта едзе. Ой, Якімка, трэба ўжо табе рабіць. Нічога не парадзіш, трэба. Ой, гэтыя бацькі! І чаму это не родзяцца на свет? Дочкі без бацькоў. Паўліначка. Якімка, Якімка, ці ты мне прынёс тое, што абяцаў? А як же? Прынёс маё ты золаце. Ось. Ой, добра. Цяпер ужо замест аднаго маю двух. Аднаго, о, хто ходзіць да дзяўчат, да рукав бою дае, а другога То трэба насіць за пазухай. Ах ты, Язюлька моя ненаглядная! Ну-ну-ну-ну, петушок, не гарачыся. Паспееш гэтак з козамі на торг. Паўліначка, Ну-ну, марш дадому. Раз, два, тры. Пайшоў мілы лужкам, лужкам, а мілая беражком. Махнуў мілы рукою, а мілая рукавом. А-а-а. Помни, Паўлінка, заўтра. На, мілая рукавом. Праводзіўшы Якіма, Паўлінка вяртаецца ў хату, запальвае лямпу, потым спыняецца ў задуменні, пяшчотна прыціскаючы да грудзей фатаграфію Якіма. Ну, што, смачна табе тут, цёпленька, га? Каля самага сэрцайка дзявочага. Пэўна, чуеш, як яно бедненькае трапечацца? Ой, не, галубочак, яшчэ вельмі порана. О, паслязаўтра другая рэч. А цяпер ведаеш што, саколік? Пасядзі лепш за абразікамі. Седзячы гэтак убога за плячыма, будзеш мець менш грэшных думак у галаве, чым ось песцічыся ў маладой дзяўчыны. Паўлінка падыходзіць да абразоў і кладзе фатаграфію за абразік. Потым ідзе ў сенцы сустракаць бацькоў. У хату увальваецца моцна падвыпіўшы Сцепан Крыніцкі. Відаць, у яго добры настрой. Сёння на кірмашы ён і гандаль добры зрабіў, і пабачыў, каго трэба, і нават будучого зяця запрасіў да сябе ў госці. За ім следам з пакункамі ідзе яго жонка Альжбета. Не заедем, не заедем, там и погуляем. Ой, не смяшы ты людзей. Ну, калі падпіў, дык ляж спаць. Маўчы, баба, ты, каханенькая, родненькая, нічога не разбіраеш. Валасы даўгія, а розум кароткі. Ай, ай, ай. Кароткі, кароткі. Ой. Ой, там на гарэ мужык жонкай арэ, а другая Ой. падбягае, запражыш ты меня. Ой, ой, гнілая качарэшка. Яшчэ, можа, табе чаго захочацца. Дзе ты, бобы, Ой, малаціў, ну, баба падсявала. Хопіць табе, Дзе- ціха, А, ціха, ну, ну, ну. ага. Тата, ды кіньце вы ўжо. Вось лепей раздзявайцеся. Ды можа, это чаго з'есць, га? А можа, гэта добра, каханенькая, родненькая, так, каб гэта гарачай да кіслай капусты. Во-во-во-во-во, ну. Скіну бурку, скіну боты, Ну, скідай. ды надзену лапці. Кожны дурень ці разумны, Ой. пан у сваёй хаце. Мамка, Кожны накрыйце на дурень стол, ці а я вам з'есці прынясу. Ага, нясі, Пан у дачушечка, нясі. сваёй хаце. Сцяпан, А. з кім гэта? Дзе я едем, дзе я? Ну, маўчы, ну, Ну, прашу маўчу, цябе, ну, маўчу. Альбетка, ну, маўчу. Ну, з кім гэта Дзе ты, бобы, Ой, ну, малаціў? прашу, маўчы, ну, Ну, прашу. маўчу, ну, далі Бог маўчу. Ну, з кім гэта? Ой, там Ой. на гарэ, Ну. мужык за... Ну, прашу цябе, ну, маўчы ўжо, ну. Ну, маўчу, Альбетка. Ой, з кім гэта ты так намурзаўся? А? Я і з тым, я і з тым. А ты, каханенькая, родненькая, згадай, з кім. а? Ай, немач цябе ведае з кім. Ну вось, ну вось, ты ж не казаў я, баба, што ў цябе вось тут, а, не ўсе дома. Ой-ой-ой-ой-ой. Але ж слухай, Альжбета, з зяцем. Зяцем? Так, так, каханенькая, родненькая, хто сватам, хто свацяй, а як Сцяпан Крыніцкі, так з родным зяцем. А, так і праўду кажуць, што гарэлка людзей з поля зводзіць. Ну, чаго ты зводь? Калі ж ты яго паспеў нажыць? Дачка яшчэ замуж не выйшла, а бацька ўжо зяця мае. Ну, дык калі не маю цяпер, дык буду мець у чацвер. Гэта бачыш, хадзі сюды, Ну, хадзі. ну, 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 ну. Ён яшчэ толькі збіраецца падмазацца к нашай Паўліне. Збіраецца? Ага. Ага. Ну, а каб слізцей гэта ўсё пайшло, дык перш ён мяне падмазаў. А, вот так бы і казаў адразу. А хто гэта такі? Хто такі? Ага. Пан Адольф Быкоўскі, вось хто такі. Ой. Ну, чаго ты стонеш? Ой, Што? ой, я думала, хто там? Аж нічога людскага. Толькі ездзіць ды нюхае, якая дзяўчына больш пасагу мае, а сам голы, як бізун. Ну, дык пасаг нюхае, бо нос мае. Нос, Але ўсё ж такі для нас з табой гэта блін, да яшчэ і маслам падмазан. Ага, блін. Ну дык ён жа сам, каханенька родненька, хваліўся, што яго гаспадарка ў 100 разоў лепшая ад усіх тутэйшых гаспадароў. Хваліўся. За аднаго каня толькі сёлета казаў, о, заплаціў 300. На гэтым жа кані, кажа, заўтра к васпанству заедуся з кірмашу. Вось заўтра прыедзе, Ну, да. паглядзім, Едзе, паглядзім. едзе, не, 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 корчмы не мінае. Дзе за... А дзе это она пропала, а? Ты, баба! Ты не бачыла ты кніжку, што я купіў сёння? Дзе это она пропала? А што я, пастушка над тваімі кніжкамі? Прапіў, можа, недзе сваім гэтым А, не, зяцем. О, яна, о, каханенькая, родненькая, о. Але ты не думай, што я якую дрэнь сабе за зяця выбраў. Вось заўтра ён прыедзе, паглядзіш, дык адразу што другое закаеш. Сцяпан, знайшоўшы ў бурцы кніжку, кладзе яе за той самы абразік, куды Паўлінка паклала фатаграфію Якіма. Уваходзіць Паўлінка з міскай і ставіць еду на стол. Альжбета! Адным словом, хлапец шляхоцкага заводу, з рызыкай, з усякай далікатнасцю, ўсё такое. Вось А кім глянеш, вот это гаворыце? Што мае рызыку, усякую далікатнасць і ўсё такое. Бачце, а, вельмі вас, панна, цікавая. Скора состаришься, каханенькая, родненькая, калі ўсё будзеш ведаць. Ну, скажите, скажите, татушка. Бач ты, ни села, ни пала, захотела баба сала, а? Ну, скажите. калі ўжо табе так хочацца, каханенькая, родненькая, дык скажу, Паўлін. Адчапіся, чаго ты штурхаеш, чо? Ну, татка. Ну, значит, са знакам тым, гэты паніч, да ідзі ты сядь, то ідзі. Значит, са знакам тым, гэты паніч з усякай далікатнасцю і ўсё такое. Мой зять, Паўліначка. Зять? Ну, ён яшчэ не зусім зять, але скора на яго выкіруецца, скора, скора. Ну, а як жа годнасць? Ну, ось гэтага, што некалі татавым зяцем зробіцца. Ды гэты, гэты, як яго? Ну, ты, пэўна, яго некалі бачыла. Не бачыла, бачыла. Ага. Адольф Быкоўшчык. Быкоўшчык? Але, але, каханенькая, родненькая, пан Адольф Быкоўскі, вось хто. Можа, татка, для яго другой дачкі пастараецеся? Ой, можа. Ці, можа, самі замажэніцеся? Каб перарабіць яго з простага чалавека ды на свайго зяця. А ты што, зломак? Зломак не зломак. А за ламаку не пайду. А дзяга? На што? На ўсё. Толькі не на паханяку к замужству. Ой. Каханенькая, родненькая, яшчэ паглядзім, дзе каго пасадзім. А ты вот садзіся і еш лепей, чымся з пустого ў парожняе пераліваць. Як прыедзе сватацца, тады тое й будзе. А татка, ведаеце, не сягоння за каго я пайду. Альбо за нікога. Што, што, што? Ой, ой, божачка. За каго? За каго? За Якіма. Ой, ой, боже, ой, ай, боже, ой, ай, падавіўся, ай, боже, ой, боже. Маўчы, гадаўка. Я табе раз сказаў, каб гэтага шэльмы і звання не было ў маёй хаце. Каб яго імені я не чуў ніколі, гэтага бязбожніка, Ой, гэтага Сцяпан. забастоўшчыка гэтага. Дык і не забывайся аб гэтым, каханенькая, родненькая. Нашто дарэмшчыну плесці? Нікому ніякіх забастовак не рабіў і не робіць. Э, чорт яго бяры, не тут кажучы, рабіў ці не рабіў. Ты знаць Ой, і ой, бачыць ой, яго не хачу ў сваёй хаце. Гэтага хамуйлу гэтае, плюгаўства гэта. Ой, ой, Толькі не забывайся аб гэтым, каханенькая, родненькая. ой, прыбірай, Паўліначка, са стола. І даўно гэта татка сам з ім цалаваўся. А цяпер... Каханенькую, родненькую, ну не лезь у вочы, а не то вон з хаты цябе з гэтай дрэнню выганю. Паўлінка ідзе з міскай да дзвярэй. Неўспадзеўкі дзверы адчыняюцца. Увальваецца ў хату п'яны Францысь Пустарэвіч. За ім яго жонка Агата. Францысь няўмысля выбівае міску з рук Паўлінкі. Чаго, дзядзька, нарабілі? Глупства, глупства, пане дабрадзею, адкупім, адкупім. Пахвалёны ў хату. Навекі. Навекі, навекі. А, мае міленькія, што гэта вы ўсё з кірмашу едзеце? Здаецца, раней за нас выехалі. Глупства, пане дабрадзею, собственно, кобыла заблудила, пане. Ай, ці ж гэты тудэма-сюдэма мачуляпа прыехаў калі ў сваём часе дамоў, ён жа ж як крыжнік, вот то туды, вот то сюды, вот блытаецца па дарозе, усё от гары гэтай шукае. И, собственно, баба. И твое бабское дело молчать. А у меня розум спрытный, спрытный. Я тонко понимаю, что и я. Дык садзіцеся, садзіцеся, мае міленькія. Ай, ды куды тут садиться? Ноч на дварэ, кабыла за плотам, паўвярсты дадому. А гэты тудэма-сюдэма начніца касавокая. От не вытрымаў, каб не нарабіць людзям неспакойства ўначы. Ты што там, свацейка, выспіўся? Ночка не Пятровая, Пакрова. Сядай, сваток, сядай. Собственно, халтурно выпьем, пане дабрадзею. Ой, По мисе, по мисе. Ой, ой. Эх, каб гэта нам даў сваток, гэтай сусолкі пасасаць. Ці ж мы з свацей паскрэпкі. Ого! Гэтых свянцоных кропель дзядзька Канаючаму не даў бы не то Ай, што. ну ідзі ўжо, Паўліначка. Собственно, молоденькая, пане дабрадзею, собственно, березовой каши не пошкодил. М. А што, свацейка, тудэма-сюдэма, цікавага куплялі на кірмашы? Ай, тое ды сёе, нічога цікаўскага, он там у куфры схавала. О, Ой. пане дабрадзею, А? ты чуў, што сёння людзі на кірмашы казалі? Не, не, каханенькі, родненькі, не чуў. Не чуў. Не было калі, а што казалі? што, А як же, як же? Ну, ну, ну што, што? Ой, бабы уже Ай, ну, тут. кажы, Нічога, свае, Ну, свае, только свае. тихо, тихо, Ну, только кажы, тихо. кажы. Тш. Кажуць, собственно, француз ідзе на Барысаў. О! По рукавицы и шапку, что колись там оставил. Ай-яй-яй. О, кажуць, собственно, 400 тысяч войска за собой вядзе. О, Ай, да не 400 тысяч, як? а 400 тысячаў. А, Ой! сотні тысяч. Ага. І, о, яшчэ кажуць, гэты, о, спранжыновы касцёл за сабой нясе. О, Да не нясе! Ай. А на машыне, што на паветры лётаюць, гэты касцёл вязе. Вот тудэма-сюдэма сватка сама на свае вушы На чула. свае вушы. На яе вушы. Ага. Во калі ўсё пайшло да гары нагамі, а? Да гары нагамі. Мо калі прывязе гэты касцёл, О. можа і для нашага брата якое такое палягчэнне будзе, а? О, А вось, сватка, моя гэтая ахмістрыня, дачушка сакатушка, Ну? зблыталася з гэтым бязбожнікам, з гэтым забастоўшчыкам гэтым, і хоць ты ёй вар на галаву лі, ну што ты скажаш? Ай, глупства, пане дабрадзею, собственно, молоденькая, собственно, тьфу, березовой каши не пошкодила. О, молоденькая. Ой, дужа трудно паладзіць з цяперашняй моладдзю. Такое распуста пайшло, не дай ты Боже. Ветер ва ўсіх па галаве ходзіць. Гэта мне калісьці, як сказалі, ідзі за Сцепана. Дык я і пайшла, без ніякай спрэчкі са сваімі старымі. А так, так, тудэма-сюдэма. І мой жа ж, як да мяне пасватаўся. О, дык бацька нябожчык і кажа, ідзі, кажа, бо ўсё роўна, ніхто ж лепшы цябе не возьме. Я от тудэма-сюдэма падумала, падумала, тьфу, вот і пашла. Ай. Так, так, пане дабрадзею, іначай калісьці было. У, собственно, ай, глупства было, пане дабрадзею. А ты вось на, на, выпей, каб тое, што было, у памяці не сядзела. А, ну дык будзьма, сватка, Давай, будзьма, давай, будзьма. Ой, да, хо, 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 хо. Ой. Шчыпецца, каб яе гаручка. Ва. Шчыпецца, пане дабрудзею, бо чужая, ага. А ці заўтра, свацейка, на кірмашы будзеце? А ўжо ж трэба будзе як-небудзь цягацца. Ой, мне прыйдзецца Можа, мамка, сцягацца. А, прыціснулі сыр? Да заўтрашняга не адцісне? А яшчэ паспее. Дай мне з цёткай разгаварыцца. Ідзіце, мамачка, ідзіце. А я за вас з цёткай пагавару. Ідзіце, свацейка, тудэма-сюдэма, не зважайце на мяне. Мы вот тут з Паўліначкай пачакаем на цябе. Ай, ну як сабе хочаце. Ведаеш, сваток, гэтага. Каго? Ну, гэта, гэтага, ну. А, ну, А каго? а каго? А каб ён цяміўся. Да, пачакай, сватка, пачакай. Паўлінка! А, Паўлінка, як гэты завецца ты, што мяне сёння падмазаў гэты? Адкуль я магу ведаць, хто гэта татку мазаў? Куды гэты ж? Ну, зять, зять, ну. А, зять, ой, як жа гэта яго? А, здаецца, бык ці бычок? Вы? Не, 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 не Бычок. так. Не так, каханенькая, родненькая, не так. Во, во, во! Быковскі, пан Адольф Быковскі. Ну, Так ведаеш, сваток, и он, значится, подлабунивается к моей Павлинце. А. Да? Ну что ты на это, сватка, а? Ай, глупства, пане дабрудзею. Собственно, гэты, ну, як яго? О, о, му, Не, чакай. Бычок, бычок і больш Так нічога. ведаеш, значится, завтра знаком тым пан Быковскі прыедзе да нас. Як? Абнюхаць як і што. Ну-ну. Ну, такі вы, сваток, сваей заедьце да нас. А? Чаго, чаго? А ну, можа, які гандаль будзе налажвацца, дык прыкінеш якое слаўцо, а? Ай, глупства, собственно, і прыйсці можна. Блізка, блізка, пане. Блізка то блізка, але каб не было слізка. Онь, на дождь як бы паказвае. А ці тата коня паілі? Да не, зараз пайду. А можа, разам са сватам пойдзем? Я свайго напаю, сват свайго палядзіць, ці добра прывязан. Ай, глупства, пане дабрудзею. Калі, собственно, кобыла уцякла, дык, о, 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 баба завезе дадому. Праўда, баба, а? Што, што праўда? Ну, я кажу, калі, собственно, кобыла уцякла, дык, о, ты мяне дадому завязеш, а? А как ты тудэма-сюдэма бокам ездзіў? Ну ідзі, ідзі, паглядзі, гэта ж мне вот з памяці сышло. Ну так пойдзем, сватка, Ой, пойдзем. ой, ой, Чаму ж нам не пець? Собственно, чаму ж- Сцяпан і Пранцыс, абняўшыся, выходзяць з святліцы. Агата падыходзіць да сумуючай Паўлінкі і супакойвае яе. Але калі ж я яго люблю, цётачка. Мала што, дзеткі мае, тудэма-сюдэма любіш яго. А як бацька не хоча, дык падумай жа, што людзі скажуць, як супроць волі старых ды пойдзеш. Ну, а што там людзі? Яны ж за мяне з ім жыць не будуць і па маёй смерці за мяне пакутаваць не будуць. Ну, пагавораць, пагавораць і перастануць, як намазоляць языкі. Ну што ж, дзеткі мае, як уважаеш, я ж вот тудэма-сюдэма нічога не дараджу. Калі ж ён такі разумны і такі добры, што я і сказаць не магу. О, усе яны добрыя, пакуль не ўбярэ каторы дзяўчыну ў свае рукі. І мой жа ж, пакуль толькі сватаўся, дык патульны быў, як цялё. А як ажаніўся, божачка ты мой, праўдзівым ваўком зрабіўся. Кніжкі мне прыносіў. Хораша так аб усім расказваў. Як, кажа, трэба жыць і як людзей любіць. Шмат, шмат яшчэ чаго. У нас, кажаш, усё ідзе не так, як трэба. Людзі ў нас, кажа, як звяры. Змалку дзён, кажа, прывыкаюць у нянавісці жыць. Змалку дзён іх гэтаму вучыць і дома, і па-за домам. Сляпыя, кажа, сляпыя, не маюць жа адзін да аднаго ніякай літасці, хоць усіх зверху душаць усялякія пошасці ды злыдні. Але, але, дзеткі мае, чула я б тваім не раз. Вельмі ўжо, кажа, такі-то вот, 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 разумны і добры ён. Цётачка, міленькая, ці ж не праўда? Праўда, дзеткі мае, праўда. Ой, вот усё было б добра, каб не гэты тата. Ну, от хоць ты немаведама, што з ім рабіць. Дзеткі мае, а можа, пачакаць? Ліха перамелецца тудэма-сюдэма, і ўсё добра будзе. Трэці год, цётачка, чакаю. Трэці год трасуся, выглядаю хвілінкі, каб толькі пабачыцца з ім. От павешуся, цётачка, дальбог павешуся, калі мяне з ім разлучаць. І цей сына тудэма-сюдэма, Паўліначка, пабойся ты Бога, напрот ночи ды гаварыць такія рэчы, Паўліначка. Фу, фу, ой, матачка найсвеншы, фу. Калі ж вот тут пад сэрцам так баліць, што жыць не ўмагату. Вот ведаеце, хочацца аб ім гаварыць і думаць без канца і пачатку. Цётачка, Ну, ну, ну ну. чаму я такая несчастная? Ну, ціха. Бацька родны хоча мяне адарваць ад таго, хто мілей мне ўсяго чыста. Жыцця, хаты роднай, цэлага свету. Ну чаму я такая несчастная? Ну, ціха, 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 мая міленькая, ціха, не гаруй, не плач, не маркоцься вельмі, неяк жа ды будзе. Бог тудэма-сюдэма, найвышэйшы міласэрдны, і аб тваёй тут цяженькай долі не забудзецца. Ну, Ах, ціха, мае дзеткі, ціха. Няхай сабе будзе, што мае быць. А я свайго такі даб'юся. Альбо загіну, каб і следу майго не засталось. А ўсё ж такі скажы мне, мае дзеткі, і чаго это твой бацька, ну, так ужо заеўся на яго? Бо якім з мужыкоў? О, о, ідуць, ідуць. Да нідзе падзелася, собственно, вось сюда. Нідзе падзелася. Яна, напэўна, дамоў уцякла. О, о, Ну і трэба ж было свату яе так дрэнна прывязаць. Да яшчэ ў гэтакую цемру. Каго прывязаць? Каго, каго, каго? Кабылу. Ужо ж не цябе, пані дабрадзею. Дык дзе ж кабыла? Ну, дзе ж? Дзе, дзе? Нема кабылы, дзе Няма была. кабылы. Нема. Дык чаго ж ты не свянцоная ты костка расчэўся, як у сваёй хаце, а? Глупства. А калі не свянцоная, дык мы пасвенцім яе. Вот зараз вот як высвенчу тебе гэтай пляшкай па галаве, Что? дык і сваіх не пазнаеш, несчастны ты мой сюда. А божухна, бацюхна, за што ты мяне тудэма-сюдэма пакараў гэтай п'яніцай, гэтай куксамордай, гэтай Мае міленькія, што ў вас тут парабілася? Да кабыла, дзядзька, уцекла, ці хто ўкраў. Ай, дык чаго ж вы, сватка, чакаеце? Бяжыце хутчэй дамоў, пэўне ж там. Так. Той жа не ўпершыню. Ці ж гэту тудэма-сюдэма трухлявую калоду зрушыш з месца. Сядзіць жа вось антыхрыст, каб яму моль пяты пабіла. З месца не скранецца. Ты кіньце, свацейка, ну нідзе ваша кабыла не дзелася. Я дадому, напэўна, дома. Ну чаго там? Сват тудэма-сюдэма не сунься. Ох! О, не сунься со сваім носам, куды цябе не просяць. Ідзем, чуеш ці не? Глупства, пані дабрадзей, глупства. Собственно, калі кабыла уцякла, дык, о, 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 на табе паеду. О, ты тудэма-сюдэма бокам едзе. Ой. Вот падла гэты, вот ламака Навекі, гэты. навекі, навекі. Нарабіў работы. а. Ну, пайшлі дадому. Агата і Францыс развітваюцца з гаспадарамі. Францысу ніяк не хочацца ісці дадому. Але Агата бярэ яго за каўнер і цягне з хаты. Ну і даюцца ж гэтыя сваякі ў знакі. Але дзякуй Богу, дзве дзюркі ў носе і сканчылося, пазбыўся ўжо. А. А даўно гэта татка гняды ўцёк з лужанкі, і татка дадому пехатою прытрапаў. Каханенькая, родненькая, што было, тое сплыло. І болей гэтага не будзе, як кажуць людзі. Паглядзім, заўтра ж кірмаш. А ты не бойся, я кабылу злаўлю. Але і ты мне глядзі, каб таго зяця злавіла, аб якім я табе сёння гаварыў. А чаго это ён? Ой. Конь ці вол? Каб я яго яшчэ мела лавіць. Ну, не конь, не вол, а так сабе, дойная жывёліна, чё? Татка яго і дойце, калі ён для вас такі дойны. А я і не думаю. Не думаеш? Ну, вось чула, Альжбетка, да нічогутеньки, каханенькая, родненькая. Маўчы, ну прашу. Надумаешся вас, як накармлю вось бярозавай Ой, кашай. прашу цябе, маўчы ты. Ой, ой. Вось толькі, каб пагода была заўтра добрая, а то пан Быкоўскі казаў, што на кірмаш не паедзе, калі будзе дождж ісці. О. Ліха не возьме, такі цукар не размокне. Каханенькая, родненькая, як скажу, так і будзе. Ой, ой, ой. Дзве дзюркі ў носе і Ну, скончылося. маўчы, ну прашу цябе. Вось толькі, каб напэўна была заўтра пагода добрая. Купіў я, Альжбетка, сёння календар некі беларускі, як кажа крамнік. Ну. Пытаўся ў яго, ці піша аб пагодзе. Ага. Дык крамнік мне гавора, што аб пагодзе у ім напісана более, каб чым другім. Ну. Значыцца, паглядзім праўды, Ну, што там паглядзім, напісана. Едем, едем, дзе не ідзе. Сцяпан падыходзіць да абразоў і дастае календар, які палажыў за абраз. Адтуль валіцца на падлогу фатаграфія Якіма. Паўлінка кінулася падняць яе, але не паспела. А гэта што такое? А гэта моя. Аддайце мне, татачка. Прэч! Што ты там круціш у руках? Хадзі, хадзі, полюбуйся, якія прэзенты атрымлівае твоя дачушка. Ой, а? чаго ты соваешся? Такая яна і твоя, як і моя. Лжэш, баба! Каб яна была моя, так была б такая, як і я. Я пытаюся, хто гэта, а? Ну, а хіба, тата, не бачыце? Якім? Ну, дык хай жа прападзе са ўсім. Татачка, не рвіце, не рвіце, аддайце. Ён вам нічога благога не рабіў. Татачка, Прэч, прэч, гадаўка! Ну, цяпер я вам тут на развожу шашняў. Маўчы, ну прашу цябе, што ты? Сцяпан здымае рамень і кідаецца да Паўлінкі, але грукат у сенцах спыняе яго. Гэта Францыс зноў рвецца ў хату Сцяпана, хоць Агата і не пускае яго. Нідзе падзелася, вось сюда, пані. Вось сюда, вось сюда. Сам тудэма-сюдэма паставіў кабылу у вас пад паветкаю, а шукае аж за плотам. О, дарма толькі поўзалі ды слядоў прыглядаліся. Ну, дзякуй Богу, што нашлася. А это, пані дабрудзею, што это тебе за птушка такая, а? Хадзі, хадзі, сваток, павіншуй мяне з маёй дачушкай, з гэтым вось забастоўшчыкам вось гэтым, Кім а? забастоўшчык? Ну, Ну? пакажы, пакажы, пакажы. пакажы. О, гэта ж гэты. А? Ну, як яго гэты? О, разумненькі. Во-во-во-во. Вучоненькі. Грамотей. О, собственно, ай, собственно, Якім Сарока. Але, але, каханенькі, родненькі, Якім Сарока. Тудэма сюдэма, пакажыце і мне, сватка. Ты баба. И твое бабское дело пільнуй спадніцу и панчохи. О, а мы, пані дабрудзею, суд зробім. Правы і скоры. О, о, А добра, сватка кажа. о. Мы зробім суд. Суд, вот. Перасуд. О, о, о. Добрым складам над гэтым вось Во, во, гадам, во, а? во, во, во. А які сват? Зараз, зараз я за каманды, за каманды. Мама, ну, адбярыце ж яе ў таткі. Ну, што я з ім, дзеткі, зраблю, ён жа біцца будзе. Ну, закамандавай, сватачка, да ты ж разумненькі. Ну, давай, О, закамандавай. о, о, собственно, о, пані дабрудзею, стражнікаў паклікаць. О, собственно, спраўніку данесці. Собственно, инквизиторский суд. Так? По половине. Шесть. Ой, ой. И готово. А, Татачка, аддайце, не рвіце. Ён вам нічога благога не рабіў. і спаць! Спаць пайшла гадаўка, калі вось гэтка знайшла. Спаць! Сцяпан рве фатаграфію Якіма і кідае ў твар Паўлінкі. Татка, загубіць мяне хочаце. Гвалтам з хаты выгнаць. А теперь, собственно, халтурно выпьем, пані дабрудзею, вот сюда. Па кабыле сваёй пі халтурнага, а не па чалавеку, якога падноску не варты. Ух, несчастны ты! Вось сюда! Паўлінка вырывае з рук Францыся бутэльку з гарэлкай і разбівае яе аб падлогу. Усе разгублена глядзяць на Паўлінку. Назаўтра вечарам у той жа самай святліцы вечарынка. За сталом госці. Паўлінка, прыбраўшыся па-святочнаму, увіхаецца ля гасцей. Весела льецца песня. Горача ў хаце і шумна. Сцяпан і Альжбета частуюць гасцей. Мужчыны сядзяць з аднаго канца стала, а жанчыны з другога. На стале вялікі самавар. П'юць чай, наліваючы на сподкі, закусваюць. Ля сенцаў на лаве сядзяць музыкі. Яны ўжо сёння многа папрацавалі. І Паўлінка шчыра частуе старанных музыканцікаў. Што гэта нешта татавага зяця так позна? Ні слуху і ні духу. Ці не знюхаў ён, што ў мяне пасагу нямашака? Каханенькая, родненькая, не бядуй, не бядуй, Паўліначка. Калі ж мяне ўжо нешта стала цягнуць да гэтага, як яго, бык ці, як бычка, ці як яго? Быкоўскага, каханенькая, родненькая, Быкоўскага. Быкоўскага. Панна Адэлька, можа, яшчэ шкляначку? Ды дзякую, я ўжо напілася. Чаго ты пытаеш? Ды бяры, панна Адэлька толькі дзве выпіла. Частуйцеся, госцікі, частуйцеся. Частуйцеся, частуйцеся. Чым хата багата, тым і рада. Просім, просім, каханенькая. Можа, пан Вінцусь яшчэ вып'е? Яно б то было ўжо і досыць. Але калі панна Паўлінка так пекна просіць, можна яшчэ са шкляначку. Можна. Альжбета, Альжбета! Ну ці добра ты хаця прасіла Пустарэвічаў? Чаму іх так доўга няма? Ай, кабы не прасіла, дык прыедуць. Пэўне, собственно, кабыла заблудзіла. Ось сюда! І чаму гэта сёння на кірмашы, Якіма Сарокі не было? Каханенькія, родненькія, кіньце вы аб гэтым свінапасе гаварыць. Я ўжо яму даў дарогу. Якую дарогу? А ты не слухай, вушы развесіўшы, ды лепей гасцей глядзі, колькі табе разоў казаць трэба. Ой, кідай. А ведаеце, госцікі, дзве дзюркі ў носе і сканчалось. Ну, дык дзякуй. Дзякуй, пані гаспадыні. Прашу паненак туды прысесці. Паны кавалеры, вазьміце табурэцікі, ды вунь там прысядзьце. Весела і шумна госці расцягваюць сталы і табурэцікі па вуглах хаты і пускаюцца ў скокі. Не так ужо і часта ім прыходзіцца весела танцаваць. Раптам пачулася, як нехта падкаціў на брычцы да ганка. Музыканцікі, нехта такі нарэшце з'явіўся. Трэба ісці глянуць, а то чого доброго ў дзверы не луча. Ясі Божа, не жанатага, ды багатага. Жаніць будзем. Ой, як жа цёмненька. А каго ж гэта панна Паўлінка так выглядае? А, а таго ж, не жанатага, ды багатага. Уваходзіць пан Адольф Быкоўскі. Нарэшце такі з'явіўся, дарагі госці. Ну што ж гэта, каханенькі, родненькі, так доўга на сябе чакаць заставіў, а? Пахвалёны ў хату. Навекі, пан Адольф, навекі. Выбачайце, што трохі прыпазніўся, але гэта вінават мой жарабец, Огер. Як панёс з гары, што каля прытыкаў, дык мяне выкінуў, ось зламаў. Ай-яй. Аж мусіў другую каламашку ўзяць. Праз тое і замарудзіў. Каб ён толькі так дыхаў, які яго чорт нёс. Прыстаў конь, ды ўсё тут. Няўжо што, у мае вочы заплаціў вясною за нейкую здыхляціну 30 рублёў, і тая уже скарэй яго панясе. Ну так знаёмцеся, пан Адольф. Паўлінка, Альжбетачка, вось знаёмцеся, будьце ласкавы. Ну, а co ж у вас панство доброго чуваць? Ага, ну ды што ж, ды што ж у нас чуваць? Старая баба не хоча здыхаць, а маладая замуж ісці. Ага, то co ж, то старую трэба прыдусіць, А маладую чамусь. Степан, сходи поглядите, добра привязаны конь пана Быкоўскага. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Я яго добра прывязаў. Ну, каханенькі, родненькі, прывязаць, можа, і прывязаў, але сена, пэўна, не даў. Сяна. У нас так, гость як попала, а жывёліну трэба добра даглядзець. Я зараз, я пагляджу, пане Адольф, зараз, зараз. Што ж гэта пана Адольфа конь хацеў разнесці? А так 300 вясной заплаціў і толькі клопату нажыў. Але у мне вшыстко так. Каровы мае варты па якой сотні рублёў. А які сёлета ўраджай у пана Быкоўскага? А ніц собе. Жыта нажаў копса 200, ячменю з 200, аўса сотню. Ну дык, а колькі ж у пана зямлі, а? Валочкі з паўтары, так добрыя будзе. І лес ёсць. А як же ёсць з паўвалочку? А, сасна ў сасонку. І сенажаць ёсць. Ну а як же таксама ёсць з паўвалочку, ля самай рэчкі. Ах, морох, як шафран. Ну дык у пана ўсяго з паўвалочку ворнай зямлі, а? Ну так, з добрую паўвалочку. У нас ворнай зямлі, мусіць, са тры валокі будзе, і то мы столькі не нажалі. О, відаць, пан Адольф лепшы за нас гаспадар. Так, у мне гаспадарка ні ў чым не зблыша. У мне і жонка бэндзе лепш, як у другіх. Каб не ўдалася толькі наравістая. Цікавасць. А ці пан Адольф затаргаваў ужо сабе якую? Так, але гэта пакуль што секрет. Ой, ну а мне пан Адольф скажа? Так, але перш тату і мамусі. А потым юж вас, паня, на самае вушка. А, добра, добра. Пан Адольф як ведаў, што я это троху глухаватая. Глухаватая? Трэба шэршня за нос павадзіць, каб дзесятаму заказаў, як жонкі купляць. Пан Адольф, здаецца, у нас першы раз. Так, першы. Дык пану трэба даць пацалаваць старую бабу. Пан Адольф толькі да маладых ды багатых ласк. А старыя ў яго ў рахунак не ідуць. Так, так, я тільки до молодих маю імпет. Ой, дурны ён, як відаць. Да каго это маеце такі імпэт? Да дарагіх кароў ці да дарагіх кабыл? Пан Быкоўскі мае імпэт толькі да маладых дзяўчат. Так, так, тільки до молодих дівчат. А кільчака часам з гэтага не нагоніце на язык? Ой, што ты? Ці ж пан Быкоўскі конь. Конь не конь, як відаць, быдло парадачна. А панна Павлінка мне wszystko компліменти говорить. Ага ж, компліменты. Эх, музыканцікі, нешта ногі чашуцца. Ось такі хочацца з панам Адольфам дысыпнуць лявоніху. Фі, я таких мужицьких танців не гуляю. А які ж пан Адольф танцы гуляеце? Я, види, пані, герцпольку. Чаго? Поди спать. Манчиза, поди кварту. Дык, можа, мы з паянкай паспрабуем-то? Да калі ж я гэтых мудрых танцаў не тое, што не ўмею, не бачыла ніколі. А нічога, нічога, я паненку вывучу на ўсе лады скакаць. Заіграйце нам герцпольку. Мы гэтага не умеем. Ну дык поди спать. Першы раз чуем. Дык, можа, поди кварту знаете? І гэта першы раз чуем. Ай-яй-яй! Ась табе і на! Вось і не навучуся я гэтых панскіх танцаў. А нічога, нічога, я бэнда вытыліндзіваць на язык, а вас, пані, толькі прыслухоўвайся і вырабляй нагамі так, як і я. Значыцца, пад язык будзем гуляць. Так, под язык. Прошу, пані Рончка, правую ножку сюды, левую сюды, головку ў правы бок і задам под порог. Прошу, пані, то цяжка першы раз подобається. Яшчэ, прошу, яшчэ. Быкоўскі заўзята выкручваецца з Паўлінкай. Смешна ў яго падрыгвае нага. Ля парога Быкоўскі натыкаецца на заўжды вясёлага і падвыпіўшага Францыся. Госці рады прыходу Францыся і Агаты і весела вітаюць іх. Дядька Кустарэвіч прыйшоў! А як то, Гонцотка, я не. Валёны ў хату. Собственно, добрый вечер. Добрый вечер. А это, собственно, что за выкрутасы, а? Як у цирку, ці в сумасшедшем доме, а? А гэта пан Адольф навучае пану Паўлінку новамодных танцаў. Ай, собственно, можна і далей круціцца, як у хваробе святого Левентего. От jeszcze proszę, raz, dwa, trzy. I jeszcze proszę, raz, dwa, trzy. Не-не-не. Нічога не выйдзе. Не кемкая я да навукі. A to widzi pani, to ciężko tylko pierwszy raz. A potem będzie wszystko gładko, gładko, gładziutko, jak pulę wysłać. Ой, сватенька, ну тудемо, сюдемо. Пані добродії, дівчатки, щебетушки, тіпонька, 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 тіпонька. Дівчатки, дівчатки, ви, собственно, не зважайте на його, ні, ви, собственно, танцуйте. Ви танцуйте, покуль казинець не вбився в ноги, а? Ей! І праўду дядька кажа. А на што дарма час марнаваць? Будзем гуляць. Зайграйце нам, калі ласка, польку, але от такую, каб, ведаеце, аж свет хадыном пайшоў. Танцевала рыба с раком, а петрушка с пастернаком, а цибулька дивовала, со петрушка танцевала. А на печи на лучине девки гроши полечили, налечили полталера, да и купили кавалера. Девчиночка, люблю тебе, не ешь хлеба, возьму тебе. Девчиночка послухала, хлеба есть теперь расстала. А в городе ячмень родится, да менее есть ходит, ты роди ячмень густей, ходи, ходи, ким частей. Сядет голубь на галине, соловей на ветце, с одной девочкой гуляю, другая в приметце. А женись, не ленися, будешь пановать, за ты будешь свинья пасть, друга загонять. Наше поле каменисто, не проехать, не пройти. Наши девочки фарсисты, нельзя к ним и подвести. Я парсуха, ты католика, не рушь меня за подолика, мой подолик шелком шитый, то полезет, будь тебе. Браво, браво, пан Адольф! Складен до танцев, что и казать. Не раўнуючы, як за крестьян да ружанцев. Просим, просим, каханенькі. Пане добродію, собственно, хоть у кишені пусто, але зато є ноги сипять густо. Каб йому ще мой розум розторопний. Тихенько, сватка, ну, сядай, Що було б сядай, добре, сядай. добре. Може, пан Адольф, спіць нам што колечы? Я чула, што вы вельмі пекны голас маеце. Які там пекны, але, конечно, лепш, як у других. Ну, калі так пекна просіце, дык яно можна, а якую ж бы панна Паўлінка хацела? Ну, все роўна якую. Ну, якая лепш у пана Адольфа выходзе. Bardzo proszę, bardzo proszę. Адольф Быкоўскі падыходзіць да стала, дзе стаіць самавар. Бярэ чайнік і п'е з яго чай, каб прачысціць горла. Pływają gołębie, latają łabędzie, z naszego kochania pewnie nic nie będzie, z naszego kochania. Гэта Адольф Быкоўскі ў часе спеваў адпёк руку аб самавар. Такі ж нічога й не будзе. Ой, сватенька, тудемо, сюдемо. Пан Адольф, пан Адольф, ці ж гэта галэмбі плываюць, а лабэндзі летаюць, а? Болей пить вам не буду. Ой, ой, пан Адольф, не зважайте на іх. Ну, вядома ж, блазнота. Што яны знаюць? Блазнота, каханенькі, родненькі, блазнота. Выбачайце, пан Адольф. Гэта ў мяне не ў слаўца вылетела. Пані добродію, собственно, закруті яшчэ сваю шарманку. Яна ў тебе просто як гранафон трубить. Сватка, сядайте сюди, Ну, сядайте. просім, просім, просім. Просім тудэма-сюдэма, просім. Просім. Ну, ужо буду. Але калі яшчэ хоць раз перапыніце, то разлуюсь і зусім кіну пець. Гляжу я без толку на хладную шаль и черную душу терзает печаль. Пан Адольф, ці ж у вас чорная душа? Ой, свацейка, тудэма-сюдэма. Пан Адольф! Пан Адольф! А чаму глядзіш на яе без толку? Болей петь вам не буду, хоть на коленях просите. Пейте себе сами, коли такие разумные. Каханенькі, родненькі, блазнот. Ну і спяем! Калі пан Адольф не кемкі, што й жартаў не разумее. Ой, скорей бы усё гэта скончылася. А такі спяем! Дзяўчаткі, хлопцы, давайте все разом! А пан Адольф нам паможа? А не думал. А што мы спяем? А што? Што і за месяц? Ты, мужицкая. А пан Адольф хацеў бы, каб мы завялі якога манчыза. Але, але, мужицкая, мужицкая. А калі пан такой панской натуры, дык позатыкай кудели в уши, собственно. Аленькі, родненькі, ты ж упокойся, сват. Ну так што, згоды на гэта? Ну так, ага. Глядзіце, як я руками буду такты адбіваць і з толку не збівацца. Музыкантики. Дзяўчыноньцы, сорам стала, стала плакаць і ўздыхаць. Хлопцу ж яе шкода стала, стаў дзяўчынку суцішаць. Не плач, дзеўка, не плач, красна, прыйду ў госці да цябе. Разгарыцца кроў гарача, возьму замуж за сябе. Ай, Паўліначка. Усім спадабалася песня. Асабліва добра яе спявала Паўлінка. Рассюльны Пустарэвіч падыходзіць да Паўлінкі і цалуе яе. А теперь, собственно, вот сюда. Чему же мне не петь? Чему ж, собственно, не гудеть? Ой, зноў мужицкая. Але, але, мужицкая. А пан свою, собственно, панскую схавай свиньям на снеданье, ой. Ай, кінь ты ўжо тудэма-сюдэма з поля сходзіць. Отчепись, пани добродей, отчепись от меня. Будем, собственно, петь зараз. Ну, так будем петь. А, о, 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 девчатки, хлопцы, Тимоха, Тимоха, Тимоха. Музыкантики! Як правёў мяне Тимоху, было цёмна на дворуху. Ну, Тимошечка, бывай, а ён кажа, пачакай, хоть хвіліначку постой, поговорим мы с тобой. Хоть хвилиночку постой, поговорим мы с тобой. Серце стукнуло в грудях. Яще пойди по людях. Не целуй меня, Тимоху. Что ж ты робишь мне, Тимох? А што ж мы цяпер будзем рабіць? Ужо напіяліся? Дык можа і зноў пагуляем? Не, не, тихо, не. Я зараз, собственно, за командою. У меня розум спрытный, спрытный. Я тонко понимаю, что и я. А вы, собственно, ничего не разумеете. Зараз я за командой, зараз, зараз. Пан Адольф! Што ж это, пан Адольф? Надуўся, як мыш на крупы. Відаць, пан Адольф закахаўся. Ну і што ж, калі закахаўся, дык што? Собственно, девчатки, хлопцы, хлопцы, собственно, Лявоніху зараз. Давай! Пан Адольф! Сыплем з вами Лявоніху, а? Сапраўды, сыплем. Ну, отпуститесь уже на меня грешную. А больш ці удастся так весело з вами поскакать? Ды я ўжо вельмі не гневаюся, калі так просіце, дык яно можна, што ж там надта такое. Хлопцы, хлопцы, девчатки, Лявоніху, Лявоніху. А я, собственно, сватей тупну, а? Ну, давай, давай, тупни. А мы сватей, каханенькая, родненькая. О, сватка, туды-сюды. Музыкантики, режь! А Лявоніха Симоніха была, а Лявону хлеба соли не дала. А Лявоніха Симоніха, а ей не ходил ломать капусты моей. Хоть капуста поросла лебедой, не пойду и я полоть за тобой. Пропади ты с капустою своей, и суши ты молодости моей. А Лявоніха не жонка была, не мытую мне кашуліку дала, не мытую, не качаную, у соседа пазычаную. О, вось Сладка дзеўваросенька, вядзі мяне памалёсеньку. Не, Сладка тудэма сюдэма. Ай, і ў поперак усё, ў поперак. Музыкантики, рэж! Ой, березка ты, березочка моя, ты березка не серебряная, твои листья не серебряные, наши девки непоседливые. А калі ж я ў матулікі жыла, ды як вішеньку в садочку цвіла, досталась злому духу мужику, скрутив мяне, як ліпочку у духу. В зале хвацка скачуць старыя. Альжбета так закруціла ў танцы Кустарэвіча, што той ужо і сам не рад, што пайшоў танцаваць. Ён хоча як-небудзь вырвацца ад Альжбеты, але куды там? Нарэшце ён усё ж неяк адарваўся ад яе і, знясілены, паваліўся на табурэце. Ой, ой. Ну і дала ж твоя баба дыхту. А, аж, аж, аж лыткі трасуцца. Ну, і твоя ж, дзякуй Богу, не отстала. Аж дыхавіцу ледь не нагнал. Ай, а вот бы вы тудэма-сюдэма, кавалёвыя мяхі, неповоротливые. Дык вось і здаецца вам, што нехта нейкага дыхту даў. Ай, чапіся ты, баба. І праўда, свацейка, ім толькі каля пляшкі круціцца, а не з старэчнымі жанкамі ды лявоніху ісці. Ой, добра, што свацця успомніў. Ай, сват, хадзі, давай вып'ем. Іду, вып'ем. іду, сватка, іду. Пора уже и честь знать. Так, так, пэўна, ўжо каля поўначы матаецца. Час рухацца дамоў. Ой, дзякуй Богу. А можа б яшчэ пагулялі? Не, далеко. Ай, ну каму далёка, дык яно так. А каму блізка, хай бы яшчэ падабаўлялі. Не, мы уже все разом. Ну так хай на адыходнае музыкі марша заіграюць, каб веселей усім снілася і каб моцненька, моцненька усім спалася. А гэта не шкодзіць. Ну что ж, каханенькие, родненькие, заиграйте нашим дорогим гостикам что-нибудь адыходное. А там две дзюркі ў носе и скончылося, гостики. Госці развітваюцца і выходзяць. Хлопцы і дзяўчаты яшчэ і пасля вечарынкі крыху пагуляюць на вуліцы, а старыя хутчэй спяшаюцца дадому. Сцяпан і Альжбета праводзяць да ганка гасцей, потым вяртаюцца ў хату. О, вось, і пацішэла трохі ў нашай хаце. Нема ўжо каму скакаць. А? Ай, глупства, пане дабрудзей, глупства. Собственно, было шумно і будзе шумно. Чаму ж мне Так, не так, петь? тудэма, Собственно, сюдэма. Будзе шумна, калі будзе вяселле ў Паўліначкі. Ого, каханенькая. Майго весілля ніколі не будзе. Значыцца, і шумна не будзе. Як то? Ці ж у бацькоў маладога паненка думае, што не хваце на вяселле? Хваце, не хваце, а майго весілля ніхто не ўбачыць. Каханенькая, родненькая. Яшчэ я на тое ёсць у сваёй хаце гаспадара не гость. Ой, ой, прыбірай, Паўліначка, са стола. Добра, мамачка, зараз прыбяру. Ай-яй-яй, собственно, ці то свиньи ели, ці то шляхта попасвалася. Гэтак, собственно, вось сюда стол выглядае. Ай-яй-яй. Ці пан Адольф мне паможа? О, калі патраплю, чаму ж не? Паўлінка і Францысь, прыбіраючы са стола, скарысталі Быкоўскага, налажыўшы яму на рукі шмат пасуды. А можа б вы занеслі пасудак на тую палавіну? Усё роўна, я пасля сама занясу, а то я баюсь ісці з панам Адольфам ды на тую палавіну. Відаць, дзеўка улялюскалася ў мяне па самую шыю. Сумела ж бо стварыць гэтакую чпялу недарэчную. Лепш старожа, як варожа, пані А, Добродій. ты, старожа, не мялі попусту, а думай, як да хаты ісці. Ага, правильно, О, правильно. ну, бувайте Похваленый здоровы. Езус, похваленый Езус. Бывайте здоровы. Похваленый Езус. Агата і Францыс выходзяць з хаты. Ай, пайшлі дадому, тудэма-сюдэма. Не так же, пан Адольф, шклянки берите. Ой, зграбный. Не раўнуйце, як вол да кареты. А панна Паўлінка мне wszystko компліменты гаворыць. Ага ж, дурню плюнь у вочы, як ён скажа, дождж ідзе. Ой, ну, а ты что табаку варишь? Иди кладися, тебе тут не корчма. Иди кладися, спать, спать. Спать, спать, каханенькая, Спать. родненькая. Сон не кепская рэч. На что колядки, добрыя святкі, что подъел, да на палатки. Спать, Ну, иди спать, спать, иди, иди, иди спать. Каханенькі, родненькі. Выбачай, даражэнькі, выбачай. Ты ведаеш, мяне моя старая сёння досвіта ўспарола, дык я прыкархнуў крыху, а ты тут займайся сабе з Паўлінкай. Ну як, пан Адольф, моя Паўлінка падыходзіць пад мысль. О, важная маладзіца. Хоць сягоння гатоў з ёй ажаніцца. Ну дык тупай каля яе, толькі смела. Яна дзеўка падатлівая, хоць можа і мае троху якіх мухаў у носе, дык не звяртай увагі, какая. О, як усялякай патраплю падлізацца. Ну дык подлизывайся, каханенькі, родненькі, подлизывайся. Ну, бывай здоров. Паўліначка, можа б вы у карты пагулялі з панам Адольфам? Ды мне ўжо трэба збірацца дадому. Ты ж, пан Адольф, рассыпался, что маніцеся збірацца. Заедете, коня ж маеце, ого, не жартачки. О, конь мой добры. Ну, дык забаўляйцеся, а я зраблю ўжо следам за дзедам. Бо нам, старым, як той кажа, такая рэч. Пад'еў, ды на печ. Чаго добрага заначуе? Ай, не, нічога, нічога. Ой, будзе бяда. Не заначуе. Пагода сёння нядрэнная. О, месяц светіць. Добра будзе для пана Адольфа дадому ехаць. А хоць бы і дрэнная, дык мне ж блізка, жарабец мой у момант дамчыць. Ну, дык забаўляйцеся, а я пайду. Бо я таки натупалася сёння. Bardzo Добранац. Bardzo proszę, панечка, bardzo proszę. На нас, молодых, не зважайте. Bardzo proszę, bardzo proszę. А чего панна Паўлінка шукае? Przepraszam, przepraszam. Таго, чаго яшчэ не маю. Кап. А, карт. Pływają gołębie, latają łabędzie, z naszego kochania pewnie coś będzie. Ой. Ну, як же пану Адольфу спадабаўся наш танец? Як я заўважаю, дык у вас Лявоніха лепей выходзіць, чым это нейкая падзікварта. Так. І прыпеўкі складныя ведаеце. Так, трохі нейкіх мужыцкіх танцаў навучыўся, калісь яшчэ было. Мужыцкіх. Мужыцкіх? А як пан Адольф думаў, хто мы, то таксама мужыцкага роду. Першы раз чую. Угу. І пан Адольф мужыцкага роду. І я? Калісь усе былі мужикамі. Так вот теперь кожны чалавек мужыцкага роду. Хоть там, который прикидывается якім панам ці графом. Przepraszam, przepraszam. Ну, чем говорить? Адам и Ева и то были мужиками. Адам і Ева? Ага. И Ной, и Езус. То я чую, адкуль гэта панна Паўлінка wszystko ведаеце? Ого, не скажу. Скажи. Ну, добра. Запытайцеся, у Якіма Сарокі. Ён вам усё раскажа. Pływają gołębie, latają łabędzie, z naszego kochania pewnie coś i będzie. Пэўна, ніц не będzie. Jak to? Трымае яго нялёгкая. Пан Адольф, а вы жаніцца хочаце? Ой, страшенно хочу. А панна Паўлінка замуж ісці хочаце? Ой, яшчэ як хачу. От, А калі ўдасца, можа, яшчэ і сягоння пайду. Як? Я ж яшчэ нічога аб гэтым татку і мамцы не гаварыў. А? А аб чым гэта аб гэтым? Ну, аб тым, як я będę żenić, панна Паўлінка będzie замуж. Co, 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 co? Нешта спаць Піць, як бы хочацца. А, Што, калі не прыйшоў? Хто не пайшоў? А гэта я кажу, хаця б дождж не пайшоў. Ах, дождж. А то я так жалею, так жалею. Кого? Пана Адольфа, каб не змок. У мяне ось аж тут нешта трасецца. Я таксама жалею панну Паўлінку і тэраз, і потым. Жалей-то потым. Але я będę żenić się, a panna Paulinka będzie za mąż. Пана! Przepraszam, przepraszam, proszę pani rączkę, proszę, proszę. Ладушки, ладушки, ну давайте. Вот так. Ну, за то же панна Паўлінка меня обыграла, возьму и поеду. Ой, сабраўся-такі нарэшце. Добраноч, панна Паўлінка. Прошу чекать. Przyjadę по канчатак. Забярыце лепей яго цяпер. Кого? Канчатак той самы. А панна Паўлінка wszystko жартуе. От так на ўсе бакі дзеўка. Не раўнуючы, як 100-рублёвая кабыла. Гэтакая дыхт для мяне жонка. Добраноч, панна Паўлінка. Пан Адольф Быкоўскі надзее галошы, паліто, бярэ парасон і ўвесь час раскланіваючыся выходзіць. Z naszego kochania pewnie coś będzie. А той бы хай бы лепей уже не прыйшоў. А то нешта мне так страшно стало, так страшно. Ой, на што это я ему абяцала? Лепей было пачакаць. А можа, яшчэ і не прыйдзе? Ага, а калі ж не прыйдзе, значыць, ён не любіць мяне болей. Не-не-не, няхай лепей прыйдзе. Няхай прыйдзе. А там што будзе, то і будзе. Ось трэба паваражыць. Прыйдзе ці не прыйдзе. Прыйдзе, не прыйдзе. Прыйдзе. Прыйдзе мой соколик. Прыйдзе мой миленький. Ну, а цяпер любіць ці не любіць? Ой, не-не-не-не-не-не-не. Гэта трэба на карты паваражыць. Любіць, не любіць, к сэрцу прыцісне, к чорту пашле. Любіць, не любіць, к сэрцу прыцісне. Прыцісне к сэрцу, значыцца, любіць. Ну, калі карты так паказалі, мушу збірацца. Ой, трэба ж спачатку паслухаць, ці спяць старыя. Спяць! Храпуць, нібы суконкі дралі. Ну, трэба ў куфар паглядзець, што там узяць. Ага, што ж тут не ўзяць? Ага, вось гэта возьму. Гэта кіно мне да тварыку ідзе. І чаравічкі ж новыя таксама забяру. А чым же я з'ем? Ды бегаць буду. Ну, і сукеначку забяру. І вось гэтую забяру. І вось гэта забяру. А шнуровачку новую таксама ж мушу забраць. А хто її тут без мяне насіць будзе? Ну, няхай ужо будзе ўсё. Вось звяжу гэта ўсё у хустачку. Знаць ды пазнаць по вяселіку. Девочка там? Я, я. Ой, нічогусеньки не відаць, темнота страшенная. А хто я? Я хіба ж не познала? А, чакай хвіліначку. Ось я толькі зараз падушачкі ў коўдру звяжу. Мне нічога не трэба. Ну, мала чаго не трэба, я возьму. Ну, вось, гатова. Пераймай. А зараз і мяне пераймай. Ой, трэба ж з бакоўкі ўзяць верхнюю вопратку. Хаця б старыя не прабудзіліся. А цяпер трэба і сябе выкінуць. А хто ж гэта там? Ой, Хто там лазіць апоўнач? Нехта ўстаў. Альжбета, прачніся, нехта поўзае. Гвалт! Злодзей! Альжбета, Альжбета, хутчэй сюды стрэльбу хапай! Бягу, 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 во! О, на стрэльбу чак! Ты куды цябе немач уперла? Дапамагай цягнуць, там некі гад яе за рукі трымае. А чакай, скуль ты взяў таго злодзея? Гэта ж Паўлінка! Каханенькая, родненькая, ты куды манілася ляцець, а? Я хацела замуж ісці. Праз акно! Ну, а што ж, калі татка з мамкай дык праз дзверы не пускаюць? Ой, дачушачка родная, што? О, злодзея О, чтоб все злодея Кудэма, зловілі, шудэма? пані Добродзею. Во з гэтымі катомкамі каля вашага вакна круціўся. Быкоўскі! Панада! Собственно, злодей, собственно. Адольф Быковский. Ты гэта ты хацеў мне дачку украсці, ты? Зладзюка ты, каханенькі. Przepraszam, panie, ja zbił się z dorogi i chciał zapytаться у панны Паўлінкі, przez okno zapytаться, gdzie мне ехать, а oni... А собственно, злодей, злодей, пані Добродію. Собственно, вузлы з хати повитягував. Не брал, Это ж- не брал. Это ж, Co? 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 може, може, й шапку мою украв, а? Не брал, Ой, не а брал. ты, п'яніца, і галавы сваёй забудзешся. Гэта аж дамоў давалокся, тады толькі ўспомніў, што шапкі забыўся. А баба на что, каб усяго пильновала? Али, о, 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 злодея зловил я. Адольф Быковский. Дык гэта ты, каханенькая, родненькая, за яго хацела замуж уцякаць? Не! А ты, каханенькі ты родненькі, негодяй, Адольф Быковский. Берутнік з-пад цёмнай гвязі. Jak ty mógł, jak co pozwoli takie? Не мог як след, з запаведдзю па-хрысціянску маю дачку ўзяць, але як злодзей хацеў з хаты вывалаць. Вон, вон, вон. Усе б'юць Быкоўскага чым папала. Той са страху бяжыць з хаты. Следам за ім бягуць старыя. У хаце засталася толькі Паўлінка. І смешна ёй, што так усё абярнулася, і сумна, бо яе мілы не прыйшоў, ды і невядома, ці прыйдзе. Засмучоная глядзіць яна на клункі, потым бярэ іх, ідзе да куфра, каб усё пакласці назад, але раптам Бяжым! Якімка! Чакай, як жа, а? Коні стаяць на пагатове. Хутчэй! Чакай, пераймай. Пераймай, а зараз і мяне пераймай. Ну, цяпер ты моя, навекі вечныя. Не, не я твоя, а ты мой навекі вечныя. Паўлінка шпарка вылазіць праз вакно на двор. Зять! З рызыкай, з далікатнасцю. Маўчы, маўчы, кажу табе, маўчы. Ай, завжди, Алеша, Алеша. А дзе ж гэта Паўлінка? а? Каханенькая, Паўлінка! Каханенькі, родненькі! Паўлінка, з Якімам! Дзякуй Богу! Тудэма, сюдэма, Паўлінка! Собственно, вот сюда. Збянтэжаныя Сцяпан і Францыс глядзяць адзін на аднаго, а недзе ўжо далёка імчаць коні Паўлінку Якіма. насустрач іх шчасцю. Шаноўныя слухачы, у тэатры беларускага радыё прагучала другая заключная частка радыёпастаноўкі «Паўлінка» па аднайменнай п'есе народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Рэжысёр-пастаноўшчык Леў Літвінаў. Ролі выконвалі Паўлінка, народная артыстка Беларусі Раіса Кашэльнікава, Сцяпан Крыніцкі, народны артыст СССР Уладзімир Дзядзюшка, Альжбета, народная артыстка СССР Лідзія Ржэцкая, Францысь Пустарэвіч, народны артыст СССР Глеб Глебаў, Агата, народная артыстка Беларусі Вера Пола, Якім, народны артыст Беларусі Іван Шаціла, пан Быкоўскі, народны артыст СССР Барыс Платонаў, вядучы народны артыст Беларусі Павел Пекур. Год запісу спектакля 1952, рэстаўрацыя 1998.